Звать меня Милс, я пілот гэтага корабля. Мы разбіліся на неадзначанай планете. Мы адзіныя выжыўшыя. Я не ведаю, дзе мы. Але ёсць тут нешта. Нешта чужыннае. 65 мільёнаў гадоў таму. Чалавецтва адкрыла зямлю. У сакавіку. Тут недзе эвакуацыйны транспарт. Месца эвакуацыі невядома. Нам трэба прытаіцца і рушыць. Я абяцаю, мы вернемся. Дом, сям'я. Готовая? Бежи! Адам Драйвер. Улятай отсюль! Глядзі на мяне. Глядзі на мяне. У кінотэатрах 17 сакавіка.